Добрый день, шановное спадарства. З вами Наталья Сліж. Значыць, вы на канале Астравогія гісторыя рок-н-рол або на тиктоку Астрамах. І сёння сёмая частка серыі навука магія астралогія. І яна прысвечана наступным навукоўцам: Жан-Батіст Марин, П'ер де Нуае і Ісмаэль Буля. І чаму менавіта все тры асобы сабраныя ў адным месцы? Па вельмі простай прычыне. Яны былі астрологамі пры двары каралевы польскай і вялікай княгіні літоўскай Людвігі Марыі Ганзагі. І яны ў сярэдзіне 17 стагоддзя адыгралі вельмі значную ролю. І магу сказаць, што акрамя таго, што яны займаліся астралогіяй і практыкавалі астралогію, яны сапраўды былі вельмі выбітнымі навукоўцамі. І так, Жан-Батіст Марин, ён быў матэматыкам, астраномам і астролагам. І ён сапраўды надрукаваў цэлы шэраг разнастайных працаў, прысвечаны розным галінам ведаў. Ён вельмі шмат займаўся астраноміяй і пэўнымі асаблівасцямі, працаваў з сістэмай Каперніка, Тіха Брага і зрабіў шмат іншых даследаванняў. Калі датычыцца астралогіі, то ўжо пасля яго смерці быў выдадзены агромны фаліянт, які быў прысвечаны астралогіі, дзе вельмі шмат аналітыкі па астралогіі, ён сваю методу прапаноўваў па астралогіі, як аналізаваць гараскоп, і выданне падтрымала якраз Марыя Людвіка. Таму што ён кансультаваў яе, ён складаў гараскопы, ён складаў прагнозы. Акрамя таго, што ён з ёй меў кантакт, яшчэ варта адзначыць, што ён быў вядомы пры французскім двары у якасці астролага. І ён меў вельмі шчыльныя кантакты з вядомым кардыналам Рышэлье. І прычым свае працы ён нават яму прысвячаў, таму што Рышэлье яго падтрымліваў. І я прывяду толькі некаторыя звесткі з яго астралагічнай біяграфіі, выпадкі, калі ён кансультаваў Рышэлье. Напрыклад, у 1632 годзе Рышэлье быў занепакоены лёсам свайго саюзніка, караля Францыі Густава Адольфа, і паражэння якога ён вельмі моцна баяўся. Ён папрасіў прадказаць лёс караля. І вось астролаг сказаў, што ён памрэ ў хуткім часе, і сапраўды Густав Адольф быў смяротна паранены куляй, калі шведская армія сустрэлася з імперскай арміяй Альбрэхта фон Вандельштейна у лістападзе 1632. Гэта адбылося прыкладна праз 2 месяцы ад гэтага прагноза. У 1631 годзе, што па просьбе Рышэлье, ён таксама звярнуўся да лёсу такой асобы, як Альбрэхт фон Валенштейн, і ён прадказаў яго смерць. Аднак яшчэ больш важнае значэнне Марин займаў пры двары, калі Рышэлье звярнуўся да яго з просьбай зрабіць гараскоп для Людавіка XIV. І пазней ён атрымаў назву афіцыйны прыдворны астролаг. І гэта якраз такія рэчы, якія былі вельмі важныя. Прычым ён і іншыя 2 астролагі, якія я згадваў, яны заўсёды былі на кантакце з Марыяй Людвікай, і прычым гэта было важна у перыяд вайны, якая адбылася у 1654-67 годах. І для Рэчы Паспалітай яна мела вельмі важнае значэнне. Как вы ведаеце, што яна практычна зруйнавала Вялікае княства Літоўскае, і Марыя Людвіка яна вельмі часта звярталася да астролагаў, таму што ваенная сітуацыя была вельмі небяспечная. І вось у гэтым плане можна сказаць яшчэ пра асобу такую, як П'ер де Нуае. Гэта быў яе сакратар. І падчас гэтай вайны ён камунікаваў
з астрологамі. Ён пісаў, што ён не мае часу займацца астралагічнымі разлікамі. Калі яму іх прысылалі, ён аналізаваў, таму што рабіць астралагічныя разлікі это сапраўды каштавала шмат часу. Аднак ён увесь час знаходзіўся пры каралеве, і больш за тое, ён таксама звяряў гэтыя гараскопы і прагназаваў, і яго роля была вельмі і вельмі важнай. Ён пакінуў пасля сябе і ліставанні, і мемуары, у якіх адбіліся цікавыя астралагічныя рэчы, на якія ён звярнуў увагу ў сваёй перапісцы. Яшчэ, і прычым ён пахаваны ў Варшаве, там ёсць спецыяльная яго пахавальная шыльда ў склепе у аднаго з касцёлаў, і гэта адбылося ў 1693 годзе. Цікава яшчэ можна сказаць пра Ісмаэля Буля. Ён быў астраномам, матэматыкам, каталіцкім святаром, таксама цікавіўся гісторыяй, тэалогіяй, класічнымі даследаваннямі, філасофіяй. Ён быў вядомы сваімі рознымі працамі па арыфметыцы і іншым накірункам. Аднак не менш цікавыя захаваліся яго рукапісы, і ў рукапісах вельмі шмат гараскопаў асобаў вышэйшага стану і каралеўскіх асобаў усей Еўропы. Сярод іншага там знаходзяцца гараскопы і прагнозы на яго для Яна Казіміра. І якраз гэта вельмі і вельмі важна. Таму, што варта адзначыць, хоць на той час все яны трое былі астролагамі, і Марыя Людавіка, яна звярталася да ўсіх траіх, і кожны з іх працаваў у сваёй галіне, кожны з іх рабіў прагнозы. Напрыклад, П'ер де Нуае, ён напісаў цэлы рукапіс, дзе прааналізаваў гараскоп Марыі Людавікі і зрабіў прагнозы. Тым не менш, наяўнасць аднаго астролага, напэўна, для прывядзення да пэўных высноў была, напэўна, мала, і все тры астролагі, якія пералічыла, яны кансультавалі каралеву. І тут, што бы я хацела падкрэсліць, пры гэтым все яны дасягнулі пэўных поспехаў у іншых галінах веды, якія таксама звязаны з астралогіяй, як астраномія і матэматыка. Яшчэ Марын займаўся, акрамя гэтых галін, і медыцынай, і яны сапраўды зрабілі вельмі вялікі унёсак у розныя галіны ведаў. Ну і таксама іх працы маюць важнае значэнне не толькі для навукі, але і для тых тагачасных палітычных тэндэнцый. Дзякую за ўвагу, за вашы падабайкі. З вами была Наталія Сліж.